Вось вам яшчэ пару кадраў гэтага штучнага вадаспаду на рацэ Палюшцы. Вось ён такі бетонны знутры, а паверх пакрыты каменнем. Тут у Віцебскай вобласці шмат такой архітэктуры. Это даволі частае рашэнне, калі нейкія будоўлі, нейкія фундаменты, нават цэлыя жылыя хаты, дамы пакрываюцца каменнем. І вось гэты маленькі вадаспад, паглядзіце, напаўняе вось такі заліў. Можа, дзесьці так метраў 200 ў шырыню, можа 250. Вось так. Нават не ведаю, ці можна тут купацца, ці не. Але вода такая цёплая. Я думаю, тут ёсць розныя. Можа торф, можа нейкі сапрапель робіць яе такой бардовы. Але пры гэтым, заўважце, тут уліткі жывуць. Такія смаўжы. Там смоўжык, тут яшчэ адзін смоўжык. Ну так. Жывуць тут.